Брэсцкі район – лідер по вытворчасці малака ў вобласці, а по прадуктыўнасці дойнага статка займае другое месца ў рэспубліцы. Высокія паказчыкі дасягаюцца за кошт вялікага пагалоўя жывёлы. Усяго ў вобласці 860 тысяч буйнога рагатага ската, з іх 285 тысяч дойны статак. Сапраўдная высокапрадуктыўная фабрыка по выпуску малака, мяса, садавіны адкрыта акцыянернае таварыства «Астрамечава». Уваходзіць у дзясятку сельскагаспадарчых прадпрыемстваў краіны. Вовремя мы начали реконструкцию и модернизацию животноводческих объектов, которые позволили выйти на достойный уровень производства животноводческой продукции. Хозяйство многоотраслевое, были заложены сады у нас, зверохозяйство построено, которые функционируют успешно и по нынешнее время. Высокую эффективность предприемства отзначил и старшиня Брэсцкага облвыканкама Анатоль Лис. Вы произвели от всей продукции района, допустим, КРС, 42,5% районного объема продукции выращивания крупного рогатого скота. 22% значит молока. По итогам первого полугодия прирост производства молока обеспечен на уровне 19%. Одной з найбольш актуальных тэм падчас дыялогу калектыву «Астрамечава» з кіраўніком в области стало развитие социальной сферы агрогородка. Какие-то есть там вопросы ЖКХ, но все решается. Ну, может быть, каких-то там моментов для молодежи, где-то что-то, какого-то там, может быть, спортивной тематики. Акрамя сацыяльна-эканамічнага развіцця рэгіёна гутарылі і пра добраўпарадкаванне Астрамечава. Да Анатоля Ліса звярталіся з просьбай аб паляпшэнні якасці вады, будаўніцтве пешаходных і веладарожак, вулічным асвятленні, асфальтаванні дарог. Но меня самое больше интересовали наши дороги, которые находятся у нас в деревне Взводы. Он уделил нам внимание, пообещал, что устранят это, не эта самая оплошность. Анатоль Ліс выказаўся пра неабходнасць комплекснага падыходу ў рашэнні ўсіх пытанняў. У тым ліку і ў рэалізацыі генеральнага плана па развіцці Астрамечава як вёскі будучыні. З восені тут плануецца распачаць будаўніцтва жылога квартала на 102 дамы сядзібнага тыпу. Дзена Мішчук, Владзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».